Есть еще микрофон. Складно быть модернистом. Нет, авангардистом. Так что вы такое прищепить? Не можешь на себе? Може, ні, ну вже ж огонь, напевно. Да, я огонь. Тому хай його виражить. Какую-нибудь великую книгу, вот, кого ты выберешь, у кого мы как бы вопьемся этим микрофоном. Блін, такі тяжкі вибір. Самую толстую. Вот я бачу лишь там такую. Ага, добре. 500 шедевров. Може так не буде? Тоді воно не заслоняв основне позицію. Нормально. Зато ловить. Так. Давайте ближе вот это самое кресло подставим, как всем было. Как мы зробили выгляд, что у нас круглый стол. Змитер, подсовывайся. И все одразу в камеру вводите. Это я показал. Вельми приємно. Диві, не соромніться, це саме головне. Так? Почнуть подтягиваться. Это звичайно на лекциях это называется выкликание духов. Як тільки ти перестаєш чекати когось і починаєш лекцію, то тут одразу двері розчиняються і один за одним всі акуратненько починають. Кудовича викликати. Да, Васильевич, ну, у нього складана карма. Заходите, сідайте. Здравствуйте, я, может, не сюда зашел. Мне логин нужно. Да, это Выдушку хотел купить. это мудро. А якою? Был пан Терабейка Галаруш. Не-не-не, тут у нас перформанс такий, так что вы просто станете часткой, как это сказать, видеоарта, це правда. Бартосик порадуется. Он так само потрапил. Валентин, мы вас чекаем. Привітання. Васильевич любит спозняться. Калина Байдарка, он якби... Спозняться на байдарках. А ён завсёды оговаривая себе привилей выходить опошним. То есть все уже там якби 2 годины идут на байдах, а ён ще ходить по березі і збирає речі, там от якби щось справджує, приглядається. Ну, але не будем чекати Валентина. Просто я одразу хочу признаться, что это была моя вельми давняя мара. То есть я хотел поговорить с Ильем Сином про ягоную творчесть, про белорусскую литературу и про жыццё, якби, про авангард, про бумбамліт. Потому что вот коли есть якби хтосьці з поколения бумбамліту, вот якби наступников нашим, с яким мне легко и приємно розмовляти, ну, тут сидить Змитер Вишнев и уважливо якби слухає, то, конечно, якби сын легко и приємно, но
складана сфокусуватися з зрителем. Тобто от одразу 15 різних тем випливає, і от якби, ну, я з тобою, я давно хотів запитатися тебе, причому, ну, самые такие простые речи и про там дитинство, и про, может, школу, там, от як звичайний журналіст розпитує цікавого сурозмовця. Тобто, якби ти мені страшно цікава, а тут вийшла книжка Відіто, вийшов шиковний текст Тихона Чернікевича про я. Ну і я її прочитав, що так само буває рідко, от якби останнім часом. Тобто, звичайно, я проглядаю книги. Тобто, тут я гляжу перші 2 сторінки, і неким внутрішнім зроком я одразу бачу, що буде на 10, якби на 15, на 37, і просто перевіряю ці склади. А тут от я помилився, я почав читати перші 3 сторінки, і моя внутрішня інтуїція, ну, підказала мені, ага, то есть на 15-й буде тоє, на 20-й тоє, а скончиться ось так, да? І я справді, все було абсолютно не так. Тобто всі мої чекання були підмануті. Вот. Ну і я написав цей пост, що вот, якби, що ця книга вельми важна. Дякую, це було неприємно. Але перед тим, як ну, почнемо якби все-таки якби розпитувати себе, задавати свої питання, скажи ти, як ти хотів організувати вот цей час і цей простор? Читати якби що-нибудь, махати руками, робити перформанс, там, якби, мазати книжки томатным соком, то есть вот все так крыху со страхом. Не, ну некага страху махаць руками я сёння не буду, ну, прынамсі, дзеля разнастайнасці, не к іншым разам памашу ўжо. Вось, ну просто, здаецца, фармат такой размовы нязмушанай, вольнай. Вось, можна было б на стол яшчэ чагосьці паставіць, але тады гэта размова рызыкуе збочыць кудысьці зусім далёка ад пачатковай тэмы. Вось, магу пачытаць нешта такое, што звычайна з гэтай кнігі не чытаю. Может быть, якби Тихон, почнем з Тихона, тому що він прочитав, написав. Як ти бачив якби, нашу розмову? Я просто завжди радий бачити в доброму здоров'ї, у любых абсолютно проєктах. Я вельми вдячний Білоруську колегіуму за запрошення, що мене знайомство з Іллею, воно відбулося в якому сенсі дякуючи колегіуму, тому що це було на презентації 3-го номера «Що поміж», музей історії кіно у 2003 році. Але самого Іллю я тоді не побачив, тому що він був замотаний якими бинтами. Побач з ним хтось грав на скрипці, які жутісні абсолютно мотиви. А третій чоловік ходив, розкидував м'ясо, там лікли його глядачу. Ось. І побачив я його, напевно, вже перший раз тільки на некой вечорині, лісня опошня в Домі літератора, где были те то халтуры по бомбомлиту, те то презентация первого номера текста. Вот, и все так грохотало. Да, але уже не в тазик, а вот так нормально таки noise industrial и все остальное. З того от бомбомліту мені Ілля завжди здавався таким самим контркультурним, напевно. Ну, то бок чоловіком, який йшов там по стежках вельми вузьких і небезпечних. Бок, да, я пам'ятаю, перше, може бути, ще до третього поміжжя, це був номер Нігіла, яким він потрапив Пінський, що там Богеда Макалі. И там была фотка другого фронту мистецтва, Ілля там стояв весь у білим спиною, так само я твар тоді не побачив. Вот спочатку спина, потім бинти, а потім вже нарешті нормальний чоловічий індустріал пішов. Ось. І та книга, яку мені Ілля подарував, ось на тих халтурах, от вона тут лежить,
правда, без цвіка. Вось, і яна вось такой здалася, ну, фактычна такім ржавым цвіком, які ў цябе внутрь кудысьці залазіць і вельмі моцна там все раскалупвае. То бок там тэксты абсалютна шалёныя, сюррэалістычныя, там нарэзаныя па ўсіх правілах там таго ж Бероўза там і ўсё астатняга, з усёй расчлянёнкай, патолагаанатоміяй, кишками там наматанными и так далее. Для меня это абсолютно такая была шоколальная речь. Ну, то бок, ну, я не ведаю, там, ну, в принципе, немагчыма было уявіць, что такое у нас в Беларуси магчыма. То бок, сам бомбомет мне так уяўляецца, что он вельмі разноплановый. Там кожны чалавек, он по-свойму, ну, по-свойму творца, по-свойму ідзе кудысьці ось, рубіць нейкія туннелі і працягвае многіх, хто там пачынаў, ще працягвае это рабіць. Вось. Ну, Васіля менавіта ішоў на нейкай такой мяжы пастаянна. То бок у той же час мяжы як бы ўспрымання, ў прынцыпе, то бок наколькі это было магчыма ўспрыняць усё, скажем так, і ці варта это было ўспрымаць як літаратуру, которая там все астатняе, да? То бок это была антилітаратура, это была контркультура. Вот, і от тут вот чаму меня вельмі здзівіла гэтая кніга. Гэта мяне страшна здзівіла. А может быть нават і не здзівіла, потому что ёсць такое высловие, что про памылку, якая робіць генія вядомым. То есть вот як бы геній існуе в сваёй абалонцы, а потым вырашаецца зрабіць нейкую памылку, і вот як бы з гэтага пачынаецца яго як бы знешняе быццё. Вот для меня, напрыклад, Шчур, які доўгі час таксама існаваў вот як бы ў сваёй такой як бы лініі абсалютна герметычнай, замкнёнай, непразрыстай для інтэрпрэтацыі, потым ён піша «Завяршыць гештальт», роман, ну, в якім ён сам прызнаецца, захацеў убачыць сябе крышачку іншым. І в якасці аўтара, і в якасці вот гэтага придуманного персонажа, і вот гэтае «Завяршыць гештальт» як бы абсалютна выводзіць яго, ну, вот як бы у аўтары публічныя, у аўтары, ну, вот якіх не просто цэняць вот там вот недзе знаўцы і, скажем, гурманы, а аўтары, якія пачынаюць працаваць як бы ў гэтым поле, ну, не скажу поп-літаратуры, но вот як бы поле літаратуры в шырокім сэнсе такім, да? Вот, может быть, штосьці падобнае адбылося ў меня з «Хвілінкай». Вот, хотя тут як бы в меньшей ступени может быть. Но вот у меня, калі задать пытанне першае про книгу, да, что гэта такое, так, чаму я написал, что не здзіўлюся, калі там яна атрымае гідройца, там як бы пойдзе, потому что як бы рассказаная гісторыя, причым рассказаная бескомпромиссно, то есть вот як бы гэты стыль і, ну, вот гэты этас аўтарскі, ён застаецца, то есть як бы сім пазнаецца в кожным слове і в кожнай інтанацыі, но в той же час як бы ёсць адчуванне, што все змянілася, што альбо ты разамкнуў вот нейкае кола і впусціў сябе свет, як бы дазволіў свету так як бы, ну, як бы захапіць, можа быць, твоё ўяўленне, альбо наадварот як бы сам выйшаў кудысьці на гонкі і, ну, вот як бы не ведаю в якой якасці, патолагоанатома, скажем, звар'яцелага творцы. То есть, ну, вот все адчулі, что с гэтай книгой, ну, и я так для себя внутренно, скажем, нават обозначил вот важность яе, что гэтай книгой завершается гештальт новой белорусской прозы. То есть новая Беларусь, мы особенно тут... А может открывается? Может открывается, да, не ведаю. Но мы особенно говорили про белорусскую поп-сцену, вот про популярную литературу, якая, ну, вот вытворила свои механизмы там нараджения, трансляции, да, вот. А было такое уражение, что
новая беларуская проза яшчэ вот вось-вось нараджаецца, і мы нават не разумеем, у чым навізна і чаму яна як бы новая. Да? Ну вот штосьці лётае такое в паветры, і вот як бы скажы праўду. Вот внутрана для сябе, вот як бы гэтая кніга, гэта што было? То есть як бы ты стаміўся ад сябе старога, гэта разлік, як бы, ці наадварот гэта нейкае безразважнае кіданне ў рэальнасць. То есть вот як яна паўстала і што яна, ну вот для цябе самога значыць? Ну, найперш я шчыра рады і здзіўлены, што мне ўдалося ўзрушыць такога вось, ну, па-добраму цынічнага і скваліфікаванага крытыка, як Ціхан, але ну, той самы час, ну, напэўна, ніколі не ўспрымаў свае тэксты як антылітаратуру, ну, можа, за выключэннем нейкага там вельмі невялічкага адмежку самым пачатку сваёй нейкай такой дзейнасці. Ну, пагатоў не ўспрымаў як нейкую контркультуру, заўсёды для мяне гэта заставалася так ці інакш нейкай, ну, в прынцыпе, мадэрнісцкай, аўтарскай творчай практыкай. Як ні круці, што б я не рабіў за там гэтыя 20 ці колькі гадоў. Вось. Ну і, уласна кажучы, гэтая практыка заўсёды мела, ну, нейкі свой такі ўнутраны змест, сваю прагматыку, калі можна так казаць, нейкія тыя ўнутраныя патрэбы, якія яе фундавалі і грунтавалі. Вось. Ну і, безумоўна, ну, ставіліся, калі можна казаць, нейкія задачы, альбо хутчэй задачы ставіліся, потым не вырашаліся, быў нейкі проста інтуітыўны рух у тым ці іншым напрамку. Вось. І папярэдняе, што я рабіў, на них само сабой, як не дзіўна пры маёй такой суцэльнай, татальнай жыццёвай непаслядоўнасці, вось, выбудавалася нейкую трылогію, вось гэта 3 апошнія кніжкі «Сапсаваныя лялькі», «Тэатральныя дэманы» і белетрыстыка, якая вельмі лагічна гэта ўсё завяршае, таму што гэта спроба дэканструкцыі літаратуры сродкамі самой літаратуры. Вось трылогію пра ілюзіі, ну, власна кажучы, калі адным словам, то так, гэта ілюзія. Ілюзія гэта нейкая такая была асноўная тэма. Ілюзорнае выяўленне, фальш і так далей. Вось. І гэта само сабой як бы адбылося, гэты праект ён завяршыўся, і для мяне, ну, не было абсалютна ніякай патрэбы, ніякага прагнення як бы тыражаваць тыя нейкія метады, тую стылістыку, тую, не ведаю, тэматыку, калі можна так сказаць, той дух, які прысутнічаў у гэтых папярэдніх кніжках, тыя прыёмы. Напісаць тое, што ты ўжо напісаў, ну, гэта як двойчы есці адзін той самы піражок, гэта абсалютна нецікавая, па-мойму, справа. Таму на нейкі час, сапраўды, я взяў паузу, проста нічога не пісаў, нічога не пісалася, вось. І наступная кніжка, яна сапраўды атрымалася іншай, яна атрымалася, ну, просто таксама праз збег самых розных фактараў, залежных як ад мяне, так і зусім ад мяне незалежных. І кожны аўтар проста піша, ну, напэўна, робіць тое, што ён хоча. Калі казаць так вельмі проста, мне падабаецца казаць проста. Вось. І на мяне такую кніжку хацелася напісаць, менавіта яна напісалася, менавіта гэтая тэма самоты, найперш тое, што найбольш мяне як бы ўражвала в гэтым перыядзе жыцця, тое, што найбольш мяне кранала. Вось. Ну, а што датычыць, як бы, я не ведаю, мне просто цяжка казаць там пра дыскурсы, я вот здзіўляюся здольнасці Ігара і ўражваюся таксама неяк сюда-сюль сістэматызаваць, таму што, як на мой глуз, все настолькі атамізавалася, беларуская літаратура, ну, ввогуле паўсюль, што, ну, я б не даў рады нешта скласці ў нейкія такія вось складныя сістэмы, там, знайсці нейкія прычыны выніковыя повязі паміж тымі ці іншымі рэчамі. І, ну, в гэтай сітуацыі такой, як бы, калі ты бачыш, ну, выключна тое, што ты бачыш, і нічога не расчыняе, ты нейкі іншы далягляды, ты просто робіш тое, што ты, ну, адчуваеш памкненне рабіць. Як бы, ну, вось, то бок, ну, і в этом не было ніякай свядомай такой задачы выйсці да шырэйшага кола. Хаця, ну, канешне, кожны літаратурны твор, кожны ввогуле творчы твор з'яўляецца нейкім камунікатыўным актам,
Вось. І ну, мне вельмі падабаецца параўноўваць гэта все просто з дыялогам, з размовай такой самай звычайнай людзей. Вось. Але ну, вельмі важна, ну, мне здаецца, гэты час таксама казаць тое, што ты думаеш, тое, што для цябе важна, закранаць нейкія грунтоўныя такія рэчы. Ну, конечно, чым больш будзе такі спрошчаны ўзровень камунікацыі, чым больш такія агульныя спрошчаныя тэмы будуць, тым гэтай камунікацыі будзе больш паспяховай. Но але тым не менш вельмі важна казаць тыя рэчы, якія цябе сапраўды хвалююць. Я хотел бы додать, вот я читал так само материал и Тихона про новую книгу Іллі, и я згодны там с такой думкой, на мой погляд, что «Театральные демоны» все ж таки не расчитанная книга. Я не думаю, что Ілля вот с «Либидо» вот с этой книгой одразу пришел и зробил такой вот выбух. Я думаю, что тут проблема еще в том, что книга «Театральные демоны» была не расчитанная в свой час и не дошла ни до критиков по великим рахунку, ни до читачів. А вот с этой вот как раз новой книгой ситуация, вот и новая ситуация, что она как бы трапила и на видовоку, и пошла поголоска, и мне здається, ось у гэтым якраз Ну, це ефект. нейкі елемент випадковості, мені здається, так чи інакше. Ну, магчыма. Тому я ось якраз той, що сказав якраз Ігор, я ось тут трошки все ж таки не зовсім згодний вот з тою думкою, що мене нова книга, і вона якраз вельми моцно відрізняється, і вона саме там може бути саме найцікаве, саме найлепше. Тут я думаю, що можна посперечатися. На мой погляд, «Театральні демони» може бути мощніше за нову книгу. Ну, безумовно, для автора она, новая книга больше актуальна, тому що вона нова. Але з пункту гледжання літератури тут можна і посперечатися. Ну, Може, не веду, як там мерить, що ти мощніше. ну, зрозуміло, що це все вельми умовно, але на мой Я погляд... про мацнейшую нічога не казаў. Я казаў якраз про тое, што гэта ну вот як бы такі разрыв, такая кніга, якая якраз і дае нейкую оптыку, каб перачытаць все папярэдне. Вот бывают такія рэчы, што вот все ідзе, а потым раптам складаецца цэлае. Але тут нават не перечитать тады, а расчитать, тому що я думаю, гэтая книга якраз не дошла до читача. Ну вот як бы «Театральные демоны» моя улюбленная у Ільї. Як бы книга, калі не браць як бы першы як бы подручник, да? Ну там як сама эпоха такая была прекрасная, да? А тут вот яна як бы программная, и но вот гэтая книга в батыскафе. Вот разумеешь, у меня такое уражение, что мы в твоей прозе опускаемся ну, вот, на великую глубину, и с нами батыскаф, да, то есть вот мы глядим там, вот, и ты в батыскафе, ты описываешь, что там как бы все цікавое, но мы в бяспецы. А вот как бы с этой книгой, вот штосьці такое адбылося, что гэтыя стенки зніклі. И может быть, как бы, ну вот, как бы значно, коли ты все это описываешь, что я літаральна фізічна адчуваў ну вот як бы дакрананне як бы цябе як аўтара з гэтай рэальнасцю. І вот разумееш, гэтыя галасы, гэтыя гісторыі людзей, якія там нібыта існуюць паасобку, і на пачатку можа падацца, што ну вот гэтыя гісторыі прамоўлены ці запісаны ну таким як бы холодным, ну не цынічным вокам, да, ну холодным, хутчэй таким патолагоанатомам. Потым паціху як бы з'яўляецца цеплыня там вот у нейкіх падрабязнасцях. Потым пачынаецца шизофренія, вот нібыта рэальнасць правінцыйнага гарадка, туды пачынаюць вырывацца элементы ну такой паралельнай рэальнасці ці іншай рэальнасці. Мы пачынаем падазрываць, што а можа быць як бы і тое, што папярэдні раз ну вот мы прачыталі, и оно таксама было включено вот в гэтую шизофрению, но просто мы не, ну яшчэ не докрануліся. И вот гэта вот нарастая, то есть калі б я ну вот не ведаў твою перадгісторыю, я бы ну успрыняў гэта нават як такі як бы ну прыём нейкі літаратурны такі, скажем, ну, вот вельмі моцны, да, то есть што свядомасць амаль што кінематаграфічны прыём, да, то есть гэтага абсолютно не было в твоих папярэдніх книг. Можа я помыляюся, можа это может Тихон рассудзі. Не, ну, что, конечно, я не ведаю, наколькі для Іллі это сапраўды разрыв такі.
где ночевали тайгайцы. Я думаю, что... Слово сказать. Так вы ближе подходите, Васильевич, вас не чутно. Ну, Все по-перше, скардятся, что ваш голос, сідайте сюди, вот микрофончик, не, я не хочу с вами. с нами не треба, і ви з микрофончиком. Я вельмі шкадую, что вы вытягнули Илью, как он распавядал про свою книжку. Да? Бессенсовно, да? И это просто, он так дрэнна распавял, что коли б книжка была так дрэнна, такой дрэнна, як ён распавял, да, то уже, конечно, никто бы не собрался. Да? А вот. По-другое, как забыться на то, як Ілля дрэнна распавядал про свою книжку. Васильевич, тільки ви, може, все ж таки сядьте, бо Сядь. там камера працює. І сказати тое, для чого я прийшов сюди, як сказати, то я згадаю, як Ігор на початку спробував вас витягнути про ваше життя, там, що священне, що таке. Вот. З тут присутних найбільш ведаю я. Але не перш. З молодих гадов ліцейських найбільш ведає Михал. Скажем, причина цікава, вот Ілля прийшов там, у Бумбалет, у ЗНО, у культуру ввогуле, а Михал так нікуди і не прийшов. Про Михала інша говорка. Так от, у мене дивним чином все ці годы вот некая огульная история была с Іллёй. Коли не помиляюся, ну, може, здесь я вже друкував, але перший текст, який ми у культурі надрукували ці ЗНО, по-моєму, це там було, Ілля син помер, називався такий маніфест, класний, да. А вот, далее було шмат. Я у культурі, ну, окрім того, що от література філософська ще так знав, потім дослужився до першого намесника тижневика «Культура», але побольше трошечки першим намесником «Утек». Да, но покуль я працював у культурі, усі бумбалітовці, значить, почали працювати у культурі, да? И Вишнев, и Кожелясин, и Юрас Борисевич, ну, разные периоды, там гости выходили, безладие и все остальное. Вот. И что самое цікавое, Ілля, да? Ён спочатку був, коли я сошел з наместником, ну, не одразу, стал наместником, да? Или... вы не были наместником? Не, он одразу стал этим самым, не директором, а головным редактором. Не, ну это Той же уже культуры. недавно. Да. Ага, ну стал, да, то есть я был наместником, он головным редактором, ну, ясно, повинен опередживать. Я не однойчі, мне доводился выступать на его... Ён у белорусском коллегиуме читал лекции и радио мастер-классы. Я шкадую, что это нема. Читал он про перформанс. Вот, теорию практику, скажем так, перформанса и вот это самое. Ну, было и такое, то есть снова. Ну и всюду перестракались, пересутыкались. Я читал все ее книжки, а я, по-моему, кроме одной. Якой? Вот этой театральной демоны. А ось этой? Ага. Не. Ось этой, да? То есть ляльки, сломанные ляльки. Что-то занялся мне бурдиться. Ну, я хочу... Васильевич, а что вы хотели сказать? Да, вот зараз все. Ну, по-перше, я розповів, что мне з Іллёй столько разом прожито и пророблено и все остальное, что мне выдумляться нема чего. Да? На своей там першей книжке, что кольки пиво разом выпито, кольки дискутовалося про все и все. Да, и да, вот самый истотный момент. Видите, что? Не видите, что все это безладие бомбаритовское. Этично, это была самая чистая
суполка, да, они могли трапляць у міліцыю, там, лишнюю чарку выпивать, но морально-этично, вот яны были самые чистые, там, и с нашей Нивой, там, и с тутейшими, и с кем заводно, это абсолютно, тому я их и любил. И тогда, между прочим, когда меня пытались, ну чего ты, уже дорослый дядька, что ты, я вот афоризм придумал. Мне больше цікаво з тими, хто ще нічого не написав, чим з тими, хто вже написав усе. І сапраўды мне за них было найбольше. Я шмат у яких тусовался, ну, а за них найлепше. Ну, и зараз вот докладно. Все же, да, и Ілля был, я думаю, и застається сапраўды релігійним чоловіком. Лично, як він жив. До речі, і на весіллі, по-моєму. А причем не показно ніяк, скажем. Но от унутраная эта вера, принамсі, яна была, мы заўсёды адчувалі. До речі, да Іллі заўсёды была невероятная повага. Хотя он был, ну, такие, як мы, просто был не меньше таленовитый, яркий, там, и все остальное. Ага. Так вот, и вот гэты стрижень религийный, ну, не уличивать у расповеди про гэтую книгу, это будет, значит, и абсолютно не так прочитать. Не сдарма, она завершивается молитвой шиковной. Да? Ну, и я вам вот что скажу. Коли я прочитал, я был оголомшенный, потому что нават от Іллі я такого не чекал. Хотя все же от Іллі что-нибудь чекал. Чогось чекал от Іллі, да? Больше, чем было. То есть это все, что я робив, было вельми таленовито. Але то, что я зробив у Лібіда, з моего глядища, это значно и серьезно. А я по наших музыков казал, писал, начинается новая серьезность в рок-музыке, да, то есть наскакались, набегались, там, и все остальное, и на кондицию. Так вот, мне здається, Ілля може і закладывая початок новой серьезности, захоплению все-таки Москву, там, прозаичным, пориваниями в зарубежную литературу, тут приходит Ілля. Пишет. А что он пишет? И он написал, я вот так называю, апокалипсис по-белорусски. И тут нема перебольшення ніякого. Апокалипсис по-белорусски. Не знаю, скуль. Не, там подстави було в його письмі, в різних книжках і во всім. Але, ну от, зорки, напевно, збереглися. Що? Я не впевнений, що Ілля ще напише одну таку книжку. Не в сенсі, да? А вот. Але може і ні. Но это Ілля, я просто узрушений. А я вже стільки начитавшися, мені як літературний твор. Реально узрушений. Дистанційно, да? То я вже не пам'ятаю, коли це було. Значить, може, з пари Достоєвського беса. Дякую, я так само узрушений. Вот. Это сапраўды. Тому мне нават не хочется казаць, что я вас віншую. За такие речи не віншуюсь. Віншую пустое слово. Это, ну вот, хорошее то, что я віншую. Да? Хотя я так само уже говорю. Віншую, да, хорошее. Вот. Але... Вот. Я дякую за узрушення, яке дала вам моя книжка. Дякую, накладу. Можна зараз встати? Ну, ви Что? Не, я тут буду позиция. Вы хотите сказать? Снова скажете что-нибудь, что мне не сподобается? Я сподобается. Шантаж любовью. Такая невеличкая ремарка просто на контрінтерпретацію книжки. Конечно, не відкрита до любых інтерпретацій, це зрозуміло, як напевно кожна люба книжка, але для мене важно познати, що це все ж таки фікшн, так, а не стейтмент, найперше. Так, то там ілюстраваны нейкія мае там погляды на жыццё ці на нешта яшчэ, вось на нейкі
метафізичныя такія перакананні, што ну, было просто непазбежна, тому што эта кніжка з'яўляецца гісторыяй святой. Але ў той самы час гэта фікшн, що што-то адбываецца на яе старонках, гэта ну, як бы выдумка, гэта сюжэт, гэта не алегорыя такая, вось, наўпроставая якіхсьці там такіх глобальных універсальных з'яваў. Вось. І я зразумеў рэпліку Марыйкі Мартысевіч, якая напісала на сваёй старонцы, што ну, з аднаго боку кніга гэта лепшае, што здарыцца з беларускім чытачом, з яго мазгамі там у 19 годзе, а з другого боку, што ну, сюжэт, канешне, як бы сцібраны. Васильевич сказаў пра апакаліпсіс, і я зразумеў, адкуль як бы сюжэт. Не зусім пра апакаліпсіс. Я думаю, не з аднаго сцібраны. Тут есть Жадан со сваёй украінскай. Але Ілля мог і не читаць, просто хутчэй за ўсё. Апокалипсис. Да. А это моё. Я ее так прочитал и отчуваю, да, апокалипсис по-белорусски. Але я в отрузне от вас, я не умею ее раскладывать и не хочу. Оно вас и не просит. Значит, и не будет они попросить. Потому что вот яна, коли вот так на меня обрынулся, то мне абсолютно пофиг, с чего, какие там сюжетные ходы, нон-фикшн, не нон-фикшн, там и все остальное. Книга, как обрынулась на тебе, это книга. А тлумачить кому-то, чему, черт его знает, я не ведаю, чему она обрынулась. И на когось не обрынется, и напевно на меня, да. Это вот так. Ну, про сюжет пару слов, то, що писала Марійка, ось, ну, сапраўды, на самом пачатку мусила бути некое перайначванне, як бы, жыццяпісу вельмі вядомай раннехрысціянскай святой Марыі Егіпецкай, вось, і, ну, нейкія ў тэксце ёсць маркеры, якія на гэтую святую намікаюць, ну, выніку, ну, паколькі ўсё гэта, ну, праца над кніжкай, ну, як праца, самое паўстанне, гэта доўгатэрміновы, такі вельмі спантанны працэс, атрымалася нешта зусім іншае, атрымалася гісторыя новай святой 21-го стагоддзя, якая, ну, такі, ну, па нейкіх момантах супадае, власна кажучы, з Марыяй Егіпецкай. Вось, власна кажучы, таму сюжэт, ну, он быў, конечно, я спрабаваў гэты сюжэт іх высперці, но мне вот не атрымалася. Там выкручвацца потым. Гэта першая, як бы, спроба сперці нейкі сюжэт, якая не ўдалася. Якая не ўдалася? Ну, звычайна ўдавалася. Ну, а теперь про дзяцінства, конечно. Вот после того, как мы уже погрузились, вот, наколькі твое дзяцінства, ну, просто расскажи про себе. Я, на жаль, просто ще не поспел выдумать некой такой цікавой гісторыі про власне дзяцінства. Цікавай гісторыі казаць не цікава. Ну, але адзінае, што варта зноў жа як бы прызнацца таксама ўзаемнай любові і вышыні да ігара і власна да пакалення тутэйшых на іскрывічым прадстаўніком якога ён ёсць. Вось, там для мяне гэта было нейкім такім сапраўды вызначальным момантам. Вось, у дзяцінстве я вельмі не любіў беларускую мову і шкадаваў. У нас была такая добрая школка ангельская, там вучыліся дзеці нейкіх вайскоўцаў, пераважна палова класа эту мову не вывучала. А дзе гэта в якім горадзе? Менскую, 64-я школа. Страшным зайздройству, потому што мова нейкая падавалася, ну, нейкая зусім такая каструбаватая і нееглая. Вось, і, ну, власна, з'яўленне там Тарашкевичу, памятаю, в электрычцы там хтосьці з маіх сваякоў купіў першую газету «Свабода», вось, потым быў беларускі ліцэй, потым, власна, знаёмства з... была яшчэ кружэлка «Мрой», просто купленая, таму што, ну, купляў усе кружэлкі, той музыкі было вельмі мала, і все, што было, было добра. Вось, якая вельмі мяне ўразіла. І потым, власна, знаёмства з творчасцю Адама Глобуса, Ігара, асабліва, таму што гэта глыбокае такая мадэрнісцкае занурванне кудысьці
было найбольш мне блізка. Ну тое, што адкрыла для мяне іншае вымярэнне беларускай культуры, стала чымсьці вельмі ўплывовым для мяне ў жыцці. Вось потым ну, зразумела, што гэта неяк ужо эвалюцыянавала нешта такое сваё, мела такі свой нечаканы працяг. Але ну триггер вось сапраўды вот такі весь час тады быў прамежкавы. Вось якраз тады ну, все менялась гістарычная парадыгма. Вось той год, калі я паступіў у ліцэй, якраз ну, Беларусь фактычна была незалежнасць, было ВКЧП, было там все гэта. Вось, і ў мяне такі пераходны такі перыяд. І вось гэтае зерне яно патрапіла якраз у вельмі такі момант, вельмі такі спрыяльны, вось, перайначыць маю такую свядомасць, шмат у чым перайначыць. Вось, ну, власна кажучы, ну, гэта, напэўна, самае важнае пра дзяцінства, што можна распавесці, хаця... Вот некая история такая занадто правильная, тебе не подається, Ну, то есть такая, ну вот... Не, ну я тут уже прохорошую, конечно, там. Во. Где там, Во. как я там крал Чему? сырки у ближайшей Во, школы. мы хотели про что-нибудь такое почуть, потому что вот мне здається, что з таких правильных рассказов, да, то есть тут хутчэй вот маскировка, то есть ніколі не зразумееш, чаму ты пишешь такие книги, да, где все не так, где все неправильно, где там гэтыя, ну вот рэчы, скажем, то есть, ну нейкія ж карані в реальности, вот гэтая твоя проза, як бы, и твоя линия, яна мусіць мець, адкуль у тебя, як бы, вот з реальности. Ну, з рэальнасцю гэта, безумоўна, мае да рэальнасці нейкія адносіны, але, ну, сам характар гэтых адносінаў, ён зразумее, ну, мало таго, што не напроставы, так ён яшчэ і вельмі супярэчлівы сам па сабе. Гэта часам можа быць адлюстраваннем рэальнасці нейкім, ну, безумоўна, перайначанай, безумоўна, в нейкай такой зусім іншай форме. Часам можа быць адпрэчваннем рэальнасці. Ну, увогуле, ну, вось гэтыя стасункі, як бы, аўтара і рэальнасці, мастацтва і рэальнасці, калі можна і так сфармуляваць. Вось. Ну, для мяне гэта нешта вельмі такое цікавае і ніколі няўстойлівае. А сама вера, вот, про якую Валентин казаў, ну і я так само ведаю, то есть яна з'явілася ў пэўны момант, і яна штосьці змяніла, вот як бы в твоім стаўленні да літаратуры, як бы, да, ці это вот засталося внутры цябе асобна, а літаратура, мастацтва, як бы, жыццё асобна? Ну, зусім асобна гэта не можа быць натуральна. Вось, гэта, ну, нейкі зноў жа такое спульсаванне, цяжка назваць сябе добрым хрысціянінам, які сапраўды вось з'яўляецца узорным такім жыццё, якога проста набраняла вера, які ўсё робіць паводле яе. Вось, на жаль. Ну, тым не менш, ну, зразумела, што гэты фактар, ён як бы прысутнічае, ён у тым нейкім такім высказанні, які бурліць, якім ёсць наша жыццё, дзе там самыя розныя нейкія інтэнцыі, уплывы. Вось, ён, ну, таксама неяк даецца ў знакі, і паколькі у нас гэта нейкая частка такога внутраннага жыцця, частка вельмі важная, вызначальная, вось можна сказаць нават. Конечно, гэта адлюстроўваецца і ў мастацтве той ці іншы спосаб. Ну вот не отказываешь, то есть вот не так ухиляешься. Видите, Игорь Михайлович, меня завсёды вот удивило, потому что верником-то давно был, а яны в своих перформансах, ну, Вишенков, самый брутальный, там, кошек яек сырых на сцене, где, да, все это ползло, да. Ну, Илья тоже хороший был, значит, там с этими сосисками, это самые разные штуки, змагался за супроть абортов, а не так, ну, покойки никто не разрешил супроть абортов. Такое вычварство вычварял на сценах, да. А вот, и как раз може, ну, скажем так, Илья меня, ну, научил не, а я сказал, что, показал, что это махчимо. Я не знаю, як он там это разводит, да. А вот, бо уявление про верника, вот такие вот ходят, боится, это самое, Рамонов совать.
Вот. А тут такое буяння життя, творчості і все остальне. І це, для мене вельми був хороший і глибокий урок знову один. От чомусь працювати, не знаю, що інший не состакав, да? Що вера гэта глыбей і вышэй над нашай жыццёвай, творчай, тым больш рэальнасцю і так далей. То есть, ну, не знаю, я... Нейкіх кшталт культурных культуры, вось паводзінаў, там, ці чагосьці яшчэ, абсалютна як бы нейтральнае ў гэтым сэнсе, і можа выяўляцца, ну, як заўгодна. Пагатоў, ну, зноў ж, просто є, напевно, не выкрышталізаваная гісторыя тых взаемадачыненняў сучаснага мастацтва і хрысціянства, хаця там ёсць вельмі шмат цікавых парадаксальных прыкладаў, там Хуга Балі, Энді Ворхол і яшчэ куча цікавага народу, вось, якія, ну, выпендрываліся нават больш за мяне, вось, і, ну, нічога, нармальна. Вернік не абавязкова баіцца сарваць як бы рамоначку. Памятаеце, вы калісьці спраецыравалі на мяне Томаса Стэрнса Эліота? Я бы сказаў, што вот якраз Эліот гэта Ільясін як бы наш, таму што там таксама ну, вот такі як бы вельмі складаная мадэрнісцкая форма, бо калі я чытаў тэатральныя дэманы, ну, на ўзроўні нават самой метафоры у мяне складалася ўражанне, свет як набор такіх тэатральных масак, і вот гэтыя лялькі абсолютно пустые, не наполненные ничем, да, и вот как бы нібыта все мило, и, ну, так скажем, гэтыя лялькі, гэтыя маски гуляюцца адно з адном, але потым з'яўляюцца як бы дэманы і пачынаюць як бы уваходзіць і напаўняць гэтыя маски, да? Вот. Ну, дэманы не в банальным такім сэнсе, а вот нейкія эмоцыі, сілы, якія вышэй за, ну, вот як бы нейкія рэчы такія звыклыя, да? І я чакаў, ну, у Эліота сапраўды гэта быў паварот пэўны да традыцыі, да веры, ну, і ён, скажем, пачынае там драматургію сваю славутую, вот звяртаецца да всех гэтых рэчаў, у яго пустыя людзі, там як бы гэтая холы здаецца. Вот. А тут, ну, штосьці падобнае. І вот тое, што вы сказалі, вот я вельмі, ну, так напружана чакаў, што будзе пасля тэатральных дэманаў, да? І вот паварот на апакаліпсіс для мяне адначасова і разрыў, і в той же час, ну, абсалютна лагічны, скажем, працяг вот гэтай всёй трылогіі, всёй гэтай гісторыі. Вот я разумею, что я придумываю, может быть, на 60%, да? Но мне завсёды... Это не просто... Ну, калі б сказаць, што гэта чисты суб'ектывізм, но вот я не адчуваю, што вот я суб'ектыўна придумываю. Я всё гэта бачу внутры. Мне завсёды шкада, і, ну, я нават так злуюся, чаму крытыкі гэтага не бачаць нічога. Это не про тебя, я Тихон, да? Но вот такі фантастычны матэрыял, ну, апошнія, можа быть, 20-25 год, вот гэтай інтэлектуальнай гісторыі, сапраўды ад тутэйшых праз вот гэты ранні бумбамліт, потым там другі фронт мастацтва, перформансы, нігіл, абсалютна не прачытаны, як... А яшчэ Шмерцверк. Ну, як такія як бы павароты менавіта эмацыйныя, інтэлектуальныя. Гэта і ёсць гісторыя беларускага авангарда, правдзівая, да, то есть, ці там беларускай літаратуры. І тут трэба, ну, вот з мікраскопам углядацца, ну, у кожную драбінку. Вот зараз, ну, перачытаць, не ведаю, перачытаць той же Нігіл, все выпуски. Да? То есть, это докторские диссертации можно писать и оборонять просто вот потому, что это было. Да? А у нас настолько, ну, богатая ситуация, что вот целых авторов забывают. Просто нібыта яны ёсць, і в той же час их няма, як Марія Барадзіна, якая выпустила одну з самых гениальных книгаў. Вот. І вот як бы няма яе просто. Як бы.
Так что, ну, что ты скажешь на это? Не, ну мне так само это религійна совість, в принципі, відавочна, там, може бути не саме перші книги, ну, але і той же белетристиці, там, і увогуле, ну, скажем так, тут есть некалькі таких пунктов, на які я мог бы там сказать. То есть сама тема секулярного внутреннего такого некое адчування агульнасусветнае. І, ну, некий внутренний бунт супраць гэтага, супраць, может быть, бунт метафізікі супраць матэрыялізму такого оголтелого, тупого, кандового, кардонного, да, які суправаджаюцца, ну, адзіным магчымым, каб ударыць па мазгах, это некімі такімі, ну, памежнымі станамі, некімі перверсіямі, давядзеннем, скажем так, да апошняй там дзелення на гэтай круцілцы, каб ужо вот, ну, все взорвалася, так, і гэта вот такая мэта можа быць, каб, ну, паказаць менавіта вот гэта, ну, сваё, можа быць, тое, што цяпер не актуальна, там, да, это матэрыяльная вся эта попса і так далей, поп-літаратура, там, ды і музыка, і ўвогуле мастацтва, там, вызначна. Ну, з другого боку, гэта сама сувязь з рэлігіяй, то бок рэлігія як магчымасць нейкай іншай рэальнасці, скажем так, адрознай ад той, што мы маем. Вось гэта іншая рэальнасць, яна, нават калі яна не праяўлена як рэлігійная, там няма там адсылак там да жыцця, ці там да апакаліпсісу, там, ці і показана вось гэтая крама, там, якая становіцца супермаркетом, да, вот там, як в кліпе. Ну, то бок, гэта такія прамыя адсылкі, такія лабавыя, скажем так. Але ў той же час, ну, то бок, рэлігійнасць як паказ таго, што рэальнасць можа быць варыятыўнай. Ёсць нейкі свет, які, ну, працуе па іншых правілах абсалютна. Вось. І як літаратура можа, ну, яна не можа зазірнуць, скажем, туды, але яна можа уявіць, так, і якія там могуць быць законы, ці іх адсутнасць. Вось. Для мяне, ось, скажем, калі тэма рэлігіі і Эліасіну браць, то яна менавіта ў гэтых нейкіх варонках прысутнічае. Ну, для мяне ўвогуле вельмі складана, так, вот былі, прызнаюсь, такія вялікія складанасці працы над гэтай кнігай, таму што, ну, няма нейкай беды пісаць там пра нейкі шэры горад, там пра нейкі дэпрэсняк, там трэш, там нешта такое. Гэта, ну, такога досведу як бы заваліць, там, натуральна, вось, самоту, дэпрэсію, там, это все на здароўі, у любых там аб'ёмах. А вось, ну, само пераўвасабленне, як вы спазнала Марыя, там, пераўвасабленне на святасці, гэта, ну, абсалютна в гэтым досведу не маю, абсолютно не разумею, як это, што. Вось, ну, а там фантазировать, это уже была б нейкая такая недарэчная зусім белетрыстыка, ну, удалося выкруціцца, дзякуючы такому прыёму акупіравання наратыву, калі просто вось нейкі момант, ён адбываецца па-за кадрам. Вось, неяк так можна, ну, вось так удалося выкруціцца літаральна, неяк так все гэта скампанаваць, каб тое самае патаемнае, самае дзівоснае, яно засталося недзе па-за увагай, яно просто не апісана нізе. Вось, калі пра рэлігійнасць. До речі, коли я эту метафору, может, не бачила, ужил, что вот эта книга, это «Апокалипсис» по-белорусски, то я хотел взять выпадок нагадать, что апокалипсис — это не конец света, апокалипсис — это початок света. И Зосима, эти девчинку, все разбурено, все герои загинули и так далее, знаходить вот эту девчинку, да, вот маленькую Ирину Рути, кудись йде, неясно куда, да, то есть это апокалипсис, другая участка, оптимистичная, ну, коли вот в этих дурацких абсолютно это самое, категоріях початка нового свету. Вот. И, скажем, мне магчыма вот этот карамельковый трошки
фінал. Ну, не то, што муле, а вот. Але, хутчэй за ўсё, гэта лепшы фінал з магчымых у гэтай кнізе і ў гэтай сітуацыі, бо пакінуць усё в этой, як черноце беспросвете и все остальное. Книга все равно бы засталася, але она засталася белорусским апокалипсисом самой вот первой его части. Видел так, як сказал. А Илья вот так зробив. Я думаю, что правильно зробив, не глядячи на эту королевку. Михаил, что ты скажешь? Як бы вот, ты пам'ятаєш так много, да? Абсолютно інший стиль, кожний радок. Така, по сутності, як познають поезію. Беруть книжку на любом моменте, читають один радок, коли він моцний, значить це поезія. Коли слабий, значить музику. Ну вот я похотав, нема ні одного лишнього радка. Одразу видать, абсолютно інший автор, як, можна сказати, писав. Паралельно з тим, що було раніше. Такі стилистичные, некимонные разрывы, клиновочные. Ну, 40 годов, другая полова життя. Я так само не чекав, тут мені ще, знаєш, у цього Іллю раптом здивило і гэта, що це інший Ілля. І тим ми можемо сувязі нейкі шукати, але це радикально інше. В цій книзі як це. Знову, субъективно, индивидуально. Ну, это с тем, что вот Михалка. Позднее раннее. Ну, меня, помню, как уразил, наверное, вот это протокольный стиль. Ага. Слухайте, а вот в вашем поколении Валентин закрануў, ну вот калі казаць пра гэты кантэкст, пачаткі літаратуры гэтай новай, ці гэта пачатак новай беларускай прозы, сур'ёзнай такой, потому что, ну, бомбамліт звычайна асацыюецца, як бы, ну, з таким, як бы, весёлым грукатаннем у тазі, да, то есть, ну, такі першы вобраз, да, у беларускай традыцыі, хаця, ну, это абсолютно памылкова, тут все, ну, вот, калі браць, як бы, нават весёлых аўтараў, гэта такая весялосць, ну, дай Божа, вот, часам, так, і нават Жибуль і Вера Бурлак, калісьці яны тут выступалі, і все смяяліся з іх вершаў, тэкстаў, да, як быццам бы гэта такая юмарыстычная вечарына, так? Вот. А в іх абсалютна трагічныя абертоны, то есть калі нават гэтую аберіўдскую традыцыю браць, ну, да якой нібыта можна вот в расійскай ці там як бы в савецкай кантэксце, іх там же чисты трагізм. Вот я хочу сказать, что заместо этого вот Хрышталя треба снимать кино про Бумбамлит, про 90-е. Вот. Это будет вот наше кино, которое показывает наше, вот реальные наши 90-е. А не вот это вот трэш, который нам подсовывают в роли нашей картинки. Вот я хотел бы бачить кино про Бумбамлит. Мы здымаем. Я зараз цілий розділ буде у дієслові, ну, коли буде, коли ще надрукується. Але я сьогодні їхав і думав, тут про Бумбамлит, слухайте, гляньте, одна суполка, да, лясин. То есть я про тое, які, ну, тоді були всі, там, грукотали, не грукотали, бігали, щось писали, а вот, ну, а як хросний батько, так, би мовити, відсочував, так, які персони, от, сьогоднішньої літератури, з гета осородка виросли, Ілля Син, Альгерд Бахаревич, Змитер Вишнев, Жибуль з Вірою Бурлак, затим, о Боже, наша слинна поетка, яка в нього... Вальжина Морт. Вальжина Морт, так? А потім когось ще со значних фігур. Мицкевич. Что-что? Сержук Мицкевич. А, Сержук Мицкевич. То есть, уявляете, вот. Юрась Борисевич. А, Юрась Борисевич, да, який, на жаль, зараз сошов. Всеволод Горачка. А, Всеволод Горячка еще, да. Ну, я разумею, что шма. Вот, разумеете, одна невеликая
суполка, якая там при культурі, при ЗНО, значить, розгортувалась, ну не тільки там, ясно, значить. Але гляньте, по кресе повиростали, от 40 год, як кажуть, глядите, колькі гэта дае зараз, о, звіце, книжку покажите, яку вчора вийшла. Я просто удивлюся, да? Это у одним, значит, невеликим контексте, а кольки было наробку всяляко. Это да Михал каже, ну, Михал был по совку, но як бы то ни было, это, власне кажучи, все-таки его книги, это, ну, скажем, эпоха бумаги. Или наоборот. Ну хорошо, эпоха Нігеля. Я хотів якраз запитатися про сьогоднішнє бачення вот, ну, этого поколения один одного. Ці ёсць нейкія важныя там конфігурацыі, важныя, ну, скажем, дыалогі паміж вами, тому што адна рэч быць аб'яднанымі вот гэтым імпэтам магчымасцяў, калі там в ранней маладосці, да, то есть все роўныя ў гэтым сэнсе, тому што будучыня аднолькавая для ўсіх, да, аднолькава нібыта прыязная, пазітыўная, і все вот так вот натхнёныя, все ідуць плечо к плячо. А потым паступова оказывается, што ў кожнага свая гісторыя. Вот мы не один раз як бы казалі, што в 90-е і Люсіна і Бахаревіча часам блыталі, тому што, ну, вельмі падобныя. Бахаревичу і Лісіна на пачатку шмат браў, але хутка так вельмі падобныя нібыта вот стылі, там, стратэгіі. А зараз другую першыя тэксты Бахаревича і Іллі. Там бачно, то есть это Валентин, это вот зараз бачно, что калі, ну, у кожнага свая гісторія. Я і тады гісторыя, казав, ты што бачыў, Бахаревич, калі я не пачынаўся, бачыў. да? Ну, ён досыць хутка вырашыў стаць Шамякіным Іваном Петровичем Бахаревич, да? Ён прынёс да мяне ў склеп свае новыя тэксты, ну, такі ўжэ рэалістычныя, да? Ніякай тэатра нераўнаважнасці, нічога, што я кажу, такая традиционная советская проза. Что, хочете Иваном Петровичем Шамякиным стать? А я так серьезно кажу, я потом згадав. Да, хочу стать нормальным письменником, якого будут читать миллионы. Вот. То есть это уже тогда, а Ивана Петровича читали миллионы в Советский Союз. Ну а потом развалились, почали разваливать Шмарцверк, з Бомбаліта, Дешоу, вот. Ну, а потім, ну, так у гэтым і ёсць прыгажосць вот гэтых гісторый, якія пачынаюць разыходзіцца, што кожны выбірае сваю версію. По-моему. Таму што, ну, не били морды. У Зміцера Вішнёва, напрыклад, ну, і это такі як бы мягкі беларускі дадаізм. То есть вот как бы, ну, сапраўды Трысан, Сара, как бы, и все, да? И на початку здаецца, ну, гэта немножко крыху нават смешна, а вот чым далей, вот калі чалавек верны свайму шляху, тым больш разумееш, што все гэта сур'ёзна, і все гэта застаецца, ну, вот гэтай лініяй літаратуры. І хочаш не хочаш, мы вымушаны, ну, браць пад увагу, і я згодны з Міхалам, што сапраўды на гэтым можна было бы зняць фантастычна прыгожы фільм пра 90-е. З аднаго боку, супольнасць вот гэтай будучыні, і вот як гэта все разыходзіцца, як гэта в розныя бакі, ну і вот все гэтыя людзі, і вынікі, і тэксты, я просто захоплены. Потому что, ну, я свое поколение самих себе мы-то не бачым, и я самого себе не бачу и не выскокваю, а вот на вас уже отыгрываюся по максимуму, то есть уже, ну, близко под рукой тексты, и, ну, и это дико пригоже. Мне подобаецца тое, што з вас атрымалася, то есть я б так сказал. Ну, не ведаю, шчыра кажучы, не веру ў нейкае такое рэалістычнае, наратыўнае, пісальнае кіно, там, альбо, ну, все іншыя віды мастацтва, літаратуру зразумела таксама, таму што, ну, заўсёды будзе нейкі гэп паміж гэтым прадуктам і, власна кажучы, рэальнасцю. Вот.
вось гэта некае такое праграмнае непрыманне рэалізму. Ну я думаю, што не толькі маё, думаю, што ўсе людзі, якія гэты рэалізм не прымалі і тлумачылі, чаму ён не робіць, там, напрыклад, Петро Крые альбо там Петр Хандке, яны казалі прыблізна тое самае, што вось рэалістычны тэкст не з'яўляецца рэалістычным сам па сабе, ён непраўдзівы. Вось, і таму я падазраю, што праўдзівага такое кіна зняць будзе, карацей, не атрымаецца просто-напросто. Вось, ну што тычыцца бомбамлету, сапраўды гэта быў, напэўна, вось гэта з'ява, рух там, ці назовем яе з'явай, просто было больш нейтральна, гэта быў нейкі такі стан зародка. А зародак, ну, зародку можна трымацца ўсё, што заўгодна, вось, з гэтай сітуацыі. І, ну, вельмі прыкра, канешне, што вось самае такое нейкае, ну, на мой погляд, важнае і такое, і, ну, не тое, што сэнсоўнае, это, канешне, ну, нейкіх там 5-2 можна назваць, нейкае пасіянарнае, нейкае такое вось вясёлае і клёвае, гэта, уласна кажучы, ну, той авангардысцкі, альбо там квазі, альбо пост, альбо які не есцейшы запал, які быў, прысутнічаў у гэтым ва ўсім, апрача там чукання ў тазік, нейкіх там песенек пра жашак, вось, нейкага там шоу-эфекта, што ўсё гэта, ну, кудысь зусім прапала. Вось гэта мне шкада, канешне. Ну, але ўжо нічога не зробіш, прапала, што упала, то прапала. Гэта ж за рэалізм, нейкія абсалютна такія стрёмныя канцэпцыі. Ну, нават транслагізм. Я прошу прощения, Илья. Ты сказал про зародок, я вот как раз в окна, который можно продемонстрировать. І, ну, вось ёсць ўражанне, сапраўды, вось пра гэтую сітуацыю, ну, власне, тутэйшых, ну, самым лепшым, як бы, сваім варыянце, там тутэйшых таксама розныя былі, безумоўна, то вялікі быў рух, вось, нейкая такая страшная Атлантыда, калі сёння там читаешь старые тексты, слухаешь старые записи, ну, бачиш, якая цікавая була культурная ситуація ось тоді в свій час. І куди нарешті поділося? Куда поделался конфликт поколения, скажите мне, пожалуйста. Почему раньше старые ненавидели молодых, а молодые старых, а теперь все дружат еще. Никто не дружит, все наоборот враговые, только некие броуны. Никаких конфликтов, никаких высветлений. Ну, ты в Фейсбуке не бывал. Тутейши не любили бумбамлит, а бумбамлит не любил тутейших. Вот сидять зараз размовлять. А где вот зараз это все? Почему думаю, они все такие хорошие и правильные? Что конфликт зараз між 30 и 20 годовыми. Вот там так это... нема якого, где нема? Нет, так нема. Есть просто некая атомизация, есть абсолютно бессенсовные такие, ну, не будем вживать слова, які варто ужить, как характеризовать этот конфликт. Ничему, ну, весь Facebook забитый некими такими разборками, поміж, я навіть слабо тямлю, чому, як это все працує. Это же совсем не той конфликт, это не конфликт поколения. Это не конфликт поколения, натурально, нет, конфликт поколения просто быть не может, потому что нема вот такого злому парадигми, так, ось на піку яких були вот тутейші, ну тоді здавалося, що тутейшим бомбитом на некое великое, хотя на самом деле что пару годов-то. Вот, это, ну, про 20 годов, там, здається, это термін, який там нас поділяє, і він, здається, дуже незначний. Тоді так не здавалося, конечно. Вось, але, ну, это був справді, это злом парадигми був тоді. І парадигма існувала як така, ось, як нечто такое оформлене, ну, може трошки уявне, але при тому, що в принципі було, можна було його описати, характеризувати. Яка тепер парадигма? То як виглядає? А это вот вы мусите сказать, як вы бачите наступников ваших, вот поколения, які йдуть за вами. Я не бачу ніякої різниці в парадигмі от, з ніякими наступниками. Ми всі в ніякій в одній парадигмі тепер. Ну, це і справа, так. Что все слиплось, ты думаешь? Нема этой диалектики, нема развития, все якби такое самое дружное, хорошее. Не, ну тем не меньше скажу, ну видишь, находишь же причину как. Нет, так это же наша проблема придумать конфликт. Повинны прийти новые люди, которые придумают этот конфликт. Это их задача. Які захочуть черговий раз все почати наново, з чистого аркуша. Да. А чому вони не починають? Чому вони не приходять? Да? Чому вони не приходять? Ну, тяжко сказати. Ну, напевно, така ситуація просто обияковості, ось атомізації, некой такой просто зануреності чоловіка у свой хабит, свой некий свет,
Вось, на только правіць нешта сваё яго хапае эмоцыі, а на тое, каб з кімсьці взаимодейнічаць, там ствараць сапраўды нейкі парадыгмальныя з'явы ўжо эмоцый ну, просто няма, таму што камунікацыя нам памагае часу. Ну а ці трэба это ўвогуле? Ну, Я неяк писал недавно некий текстик, там вот вел такие якби покоління антиманіфеста, скажімо. Тобто 90-х час дисконцик маніфесту і теоретичне обґрунтування своєї діяльності, а наступність це вже стомленість від маніфесту і просто жадання робити власну справу, не зважаючи увагу ні на кого, скажімо так. Не, вот это мне цалком задовольняет такая ситуация, власне. Потому что да, вот может быть, я разумею, про что ты говоришь, потому что мы размовляли тут с той же Катериной Массе, да, то есть вот, ну, абсолютно авторская линия, авторский проект, и он отбывается, не глядячи на поколение, не глядячи на там якби мови країни. Тобто от чомусь у мене таке враження, що в яким би контексті ну, Катерина себе не знаходила, вона ну, робила би ну, вот гэта внутран... ішла бы вот гэтым сваім шляхам. Да? То есть вот, може быць, гэтыя наступнікі, яны, паколькі сапраўды все зліплася зараз, яны значна больш індывідуалізаваныя і значна больш ну, вот, як бы грунтаваныя ну, в чымсьці іншым. Да? То есть ім не патрэбна яшчэ збівацца ў нейкія групоўкі, пакаленні, кірункі, таму што все і так збіта. Ну, было б вельмі круто, калі б індывідуальнасць проявлялася ў іхніх тэкстах, власне кажучы, ў іхніх аўтарскіх практыках. Так, гладко не про группировки и пленки, а про манифесты, что? а менавіта про некие такие вот, ну, Може якраз гэта... видишь, вот розница между поколением. Там. Вот мы берем эту историю белорусской литературы. Она постоянно складывается с конфликтов поколения. Раз, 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 раз. Потом приходим раз, и апокалипсис. И все дружно живут в одном поколении. Далее. Ну, это ёсць. Ну, я думаю, што трошкі інакш, всі жывуць у самых розных прасторах, альбо ствараюць прастору, вось як вельмі улюбёная і шанаваная мною паэтка Галя Сіўченка кажа вось пра традыцыю, яна называе гэта словам звычай, як такі беларускі адпаведнік традыцыі. Вось, ну, якая, дарэчы, ад Міхася як бы распачынаецца вось нейкай своеасаблівай паэтычнай такой як бы мовы. І ну, як мне падаецца, што важная не, ну, для мяне важная не традыцыя, але важная, я б назваў гэта іншым, я б назваў так, не звычаем, а нейкім камунікатыўным полем, вось, якім сапраўды важна існаваць і взаимодейнічаць паміж рознымі вось гэтымі такімі крыкамі, там, ну, прынамсі хадзіць адзін да аднаго ў госці, там, з крыкі на крыгу, вось, ну, хаця б так, ну, сапраўды вось нейкае там об'єднання, хорусування, створення яких монолітних таких ось поколений. Ну, не просто все оно не однольковое, но просто это вельми тяжко потлумачить, что відбувається. А на конфліктів, ну, наприклад, там пише Андрей Адамович на текст на Будзіне про Горвата. Ну, такий вельми критичний, вот серйозний. И вот читаешь и бачишь, ну, наколькі пролічаны все медыаэфекты, наколькі гэты критицизм, и он цинично различаны, да, и не веришь этому тексту, ну, не на водную литеру, да, то есть вот бачишь, як он вот пролічыў все, ну, вот магчыма. И может быть вот с гэтым звязана отсутность, ну, таких резких поделов, потому что всю простору заполонили, ну, вот такие фейковые речи, там, альбо там, ну, я уже не буду перелічивать всех эти приклады, там, текстов, все это на слуху. То есть весь час все хтосьці з кімсьці змагаюцца, но такое адчуванне, что это вот постановка, там, як бы, дебор, да, для Société de spectacle, як бы, чистая имитация, чистый симулякр. То есть змагацца няма пра што, няма кому и няма за что, да? То есть няма с кем, да? Что это вот такая, скажем, речь, ну, абсолютно имитаційная. Ну, я згодна, ну, бачите, ну, грамадство так само кудысьці падзеліся нейкія такія вось
представники яких полярно супрацьлеглых взглядаў, якісь радыкалаў. Кудись іх просто нема. Вось раней там хадзіла куча скінхедаў, там нейкіх камуністаў, і вось, у творчых колах вельмі папулярна было абмяркоўваць нейкія такія ідэі, там спрачацца на гэты конт. Цяпер яны штосьці здарылася, гэта грамадства спажывання, ўсё іх нейк абсарбавала, і ўсё это ператравіла. Спокойно это принимать. Ну так, калі казаць там пра нейкі такі... Нет, ну мы ж говорим не про прыманне там асабістае, а про тое, што адбываецца з культурай. Напрыклад, Да, напевно, можна шукати формулу. От чому і того, ніхто не збирається. І навіть млява змагаються один з одним. это не мляво, нет, это вельми так напружено, но в той же час постановочно. Да, Дебрей тут нормально учиться. А ці варто на це звертати увагу? Книжки ж выходят. І коли нечто прийде час, яно некие конфигурации самі з'являться і сформуються. Вот гляньте, по сутности перестали союзы письменников, что один и что другие. Пробачьте, это самое. Ну, робят хорошие речи, но, в принципе, ни на что не впливають. Але ще, да, і повстали при книгарнях тусовки, да, ну, приклад. Вот этой тут, Вишнева, інші. Тому що вони реально виконували функцію книгарні, видавати книжки, да? Вот. И в этой тусовке, ближе до Логинова, тертится ёс поделковости даремный. Что? Хотели вынести Логинов книжку. Ну, ёс, и все меньше. А союз, ну да, добре не справуються, и молодец. Конечно, Борис, его серия книг, там, Полтодлика, и еще школа письменников. Ну, это все можно было и без союза письменников робити. Спробуйте. У колегіумі це саме, школа молодих письменників у нас існує, і по сьогодні год уже чверть століття, напевно. Хоча я розумію, гроші під союз вибивати счастливими. Простей их шукать, это правда. То добро, коли этим занимаешься. Все остальное Мы определенную тему якби збиваємося. Саме час почитати що-небудь на завершення. Треба почитати. Треба такой апокаліптичний. Так. страшно жуть. Калі-небудзь гэта ўсё будзе здавацца глупым і недарэчным, раптам кажа Марыя. Калі-небудзь гэта ўсё стане проста чыёйсьці гісторыяй, цэліце нас скрозь зубы. Тое, што мы гаворым, адчуваем, прагнем, трызнем. Наш боль, летуценная радасць, надзеі, лібіда, сны. Нашы фалянкі пальцаў зморшчаны, пакусаныя вусны. А таксама той момант, калі я сплятаю свае рукі з тваімі і шапчу, глядзі, якая ў цябе белая скура. Мы ў ложку, яшчэ ўсяго 6 раніцы, але промні летняга сонца ўжо трапляе праз фіранку гатэльнага нумару. Калі-небудзь гэта ўсё стане нечым адстароненым сюжэтам. Калі-небудзь гэта ўсё будзе здавацца адной кан'юнктурнай тэмай, тэхнічным заданнем для літаратурнага негра, знакамі, сляпую набранымі на клавіатуры. І кожны з іх будзе аплачаны паводле прэйскуранту. Гісторыя – гэта тэлесерыял, а мы – толькі персанажы аднаго з яе сезонаў. І славыя пухнатыя бабулькі будуць прымаваць нашы сохлыя збялелыя косці, седзячы ля пад'ездаў сваіх аблезлых хрушчовак, малюткім гарадку, які застыў на вечнай мяжы паміж валадарствамі тут і ніколі. Пляснуўшы дзвярыма кватэры ды пакінуўшы іх на роскрыст, Марыя спускаецца па запляванай лесвіцы пад'езда. Шыбу ў вокнах амаль ужо не засталося. Пад нагамі хрумсціць шкло, бо рассыпаны ў дзіцячым парку папкорн.
На пляцоўцы паверхам ніжэй прытаіўся снайпер. Марыя праслізгвае міма, ледзь не задзеўшы сваім плячом ягоны бушлат. Снайпер праводзіць яе вінаватым поглядам ды зноў прыліпае да прыцэлу. Праз момант куля трапляе ў паршэўленую сцяну, захрасаючы шматслойным перагу тынкоўкі. А магчыма, наратарамі будзем мы самі. Магчыма, гэта будзе нават наша гісторыя, думае Марыя, пацепваючыся ад раптоўнага павеву вільготнага ветру. І мы будзем апавядаць яе сваім выпадковым гасцям на цеснай міленькай куханьцы, пацягваючы слабенькую гарбатку і пачухваючы сівелыя валасы, калёў пэшн-спэнд. Марудна і роўным голасам, як выдатнік пераказвае на уроку твор кагосьці з савецкіх пісьменнікаў. Слова каханне будзе гучаць з нашых вуснаў гэтаксама супакойвальна, як харканне вады ў ружавелым кране. А слова надзея падаць у вушы, бы маляваная накрыўка чугунную мыйніцу. У кожным разе гэта будзе чужая гісторыя, кажа Марыя. У кожным разе наша гісторыя калісьці стане чужой. І гэта будзе гісторыя мёртвых людзей, крычыць Марыя. Гэта будзе гісторыя мёртвых людзей. Гэта будуць партрэты постмортум віктарыянскай эпохі, дзе нябожчыкі робяць выгляд, нібыта яны жывыя. Набальзамаваны Рамео няўклюдна цалуе шкляныя вочы сваёй Джульетты. Штатывы, што падтрымліваюць іх цела ў вертыкальным стане, выклікаюць скептычны смех у наведвальнікаў гэтых унтканах. Мы знікнем, шэпча Марыя, мы вырастаем на знікненні. Нам наканавана рассыпацца прысак, на асобныя жэсты, эмоцыі, пахі і біяпылінкі. Нема таго сілавога поля, якое трымае нашы малекул разум. Яна заўважае, што дасюль яшчэ кажа мы, хаця ўжо не разумее, хто прыча яе ўваходзіць у гэты зборны займеннік. Станоўчыя героі, адмоўныя героі, усім ім наканавана месца на адной паліцы марыянетак. Марыя выходзіць з пад'езду і ідзе па знаёмай вуліцы, не звяртаючы ўвагі на перастрэлку. Мерны строкат бынакалібернага кулямёта вымоўлівае рытмічны малюнак яе крокаў. У вечаровых прыцемках мільгаюць фігуры ў камуфляжы. Яны на дзіцячай пляцоўцы каля трансфарматарнай будкі пад даўно згарэлым москвічом Толіка. Тое, як яны шапляюцца за знаёмы для Марыі ландшафт, выкарыстоўваючы ў сваіх мэтах кожны яго выгін, кожную ямінку, кожную складку на гэтым пакутаваным целе, падаецца даволі смешным. Як быццам бы яны сур'ёзна, здзіўляецца Марыя. Яны бегаюць, поўзаюць і шмат страляюць, абіраючы ў якасці мішэні ўсё, што здатна выклікаць падазрэнні. Граната за ГС-40 неўзабаве трапляе ў пакінутае расчыненым акном Марыі. Азірнуўшыся, яна бачыць, як у кватэры пачынаецца пажар. Але гэта адбываецца ўжо недзе ззаду, за спінай, і мала яе бянтэжыць. Мы ніколі не зможам быць кімсьці болей, ніж я і ён, сядзіць скрозь зубы Марыя. Нашае цела ніколі не злучацца, як дзве кроплі вады, пры іх дакрананні чуваць толькі глухія ўдары, як быццам гэта сцюкнуліся адна аб адну дзве гіпсавыя статуі. В узкім прагале між двума пяціпавярхоўкамі Марыя ледзьве размінаецца з бронетранспарцёрам, які з вясёлым рокатам запаўзае ў іх двор. Паволі рушыць у бок яе дома, трушачы паржавелыя рэзкі каруселяў. Што застанецца, калі сохнуць і рассыплюцца нацятыя на іголачкі мары? Голас пытае Марыя, назіраючы за тым, як у акне на першым паверсе паказваецца няголены твар, а вслед за ім кароткая жалезная трубка. Што застанецца ад маіх слёзаў, ад майго лёгкага выгіну вуснаў? На якое мгненне Марыя аслепленая і аглушаная. Выбуховая хваля прынесла ёй пах гары. На месца бронетранспарцёра застаўся толькі слуп агню і дыму. Ад складкі на маім жываце, ад звычкі адкідаць назад валасы. Брядзе па вуліцы, не разбіраючы дарогі, трыкаецца пакрыты колкай, скарынкай сумёт, устае і працягвае рух, нягледзячы на вокрык «Стой, дура!». Краем вока бачыць сваю постаць у калюжыні на асфальце, раптам асветленай моцным усполахам. Механічна азначае, і зноў пацяплела. Адліга дазволіла набрыняць скрываўленым целам, зледзянелым пасля мінулага бою. Адліга ператварыла чырвоны лёд у гнойнага колеру жыжу. Адліга падаецца ёй толькі бессэнсоўнай тэрміноўкай для таго, што ўрэшце рэшт павінна замерзнуць ды скамянець. Што застанецца, калі сохнуць і рассыплюцца нацятыя на іголачкі мары? Гісторыя
стыляжы запротакаляваных фактаў і пажухлых фото. Што застанецца, калі памірае жаданне? Гісторыя. Адстароненая фіксацыя далёкіх да цябе падзей з далікатнай смешкай на твары. Што застанецца ад маіх слёзаў, ад майго лёгкага выгіну вуснаў, ад складкі на маім жываце, ад звычкі кідаць назад валасы, ад бясконцых сумневаў. Старонкі ў архівах, на які нехта будзе проліваць борщ. Партрэты падручнікаў, якім вісусы шкаляры будуць прамалёўваць рожкі. Музейныя стэнды, у кутках якіх плятуць сваю павуту разносчыкі шчасця. Вершы, вядома ж, вершы. Вершаў у такіх выпадках заўсёды бывае шмат, прыгожых і дасканалых, выпялёсткі плясмасавых ружаў. Марыя злосна сплёўвае сабе пад ногі, так, нібыта яна адным плёўком хоча змыць увесь культурны слой гэтай планеты разам з яго абрыдлымі насельнікамі. Кулі прылятаюць зусім блізка, але ніводная ў яе не трапляе.